Нямое кіно, я зразумеў. Даруйце. Здароўя яшчэ раз, паўтаруся. Учора ў мяне не атрымалася, прам не атрымалася. Сёння вось спрабую, інтэрнэт уключыў. Нібы не абрываецца, але такое нешта. Нібы працуе, але пытаннічкі ёсць, разумееце? Вось. І таму, будзем спрабаваць. Калі зусім будзе дрэнь, тады дрэнь. Я, калі шчыра, варыянтаў мяне небагата, што з гэтым усім рабіць. Што я хацеў? Роутін. Свет уключыць вось гэты, можа быць. А то ўсё вам гулі вам усё. Акакій. Скасаваць гульню. Чыста деду ворваўся. Чыста напаскудзіць. Вітаю і як ёсць. Так, што я хацеў зрабіць? Зараз я прыбяру. Значит, мы прибираем Revolt. Мы прибираем Revolt. Вось і ўсё. Вось і ўсё. Вось раней трэба было. Правильно. Зараз я літаральна хвіліначка-дзве, мне ж трэба зрабіць, я і так крыху ўжо спазніўся. Трэба зрабіць нейкую аб'яўку пра гульню, пра стрым. Ой, што мне сёння? Настрою 0, але будзем гэты настрой падымаць якаснай гульнёй, правильно? Якаснымі прыгодамі, андроідамі і вось гэтымі ўсімі жудзікамі. На чым там мы спыніліся, зараз будзем успамінаць. Там, значыцца, андраеды, 5-й вершн, паднялі нейкі тыпу бунт, усіх, карацей, пазабівалі. Ці не, яны, можа быць, не, ці яны забівалі, ці яны дапамагалі забіваць. Але там чалавекі на месяцы, это месяцовая станцыя, знайшлі, значыцца, нейкі біялагічны від, нейкія кветкі на целах чалавека там выраслі недзе нешта. Карацей, грыбы, магчыма грыбы, а магчыма кветкі. Вось, і ад гэта, карацей, хвароба спачатку аднаго там прыхапіла, потым іншых, і, значыцца, ўсё на гэтым і скончылася жыццё чалавечае на гэтым месяцы. Мы, як інжынер, прыехалі, нас выклікалі яшчэ да таго, як там усе памёрлі. Мы прывалакліся. Мы прывалакліся на гэту станцыю. І што адбываецца? І аказваецца, што усе памёрлі. І нам нават дасылалі ліст, каб мы не ляцелі, але гэты ліст ужо не прыйшоў да нас. Слухай, што за канал Руді стрымы на Ютубе? Там паралельна веліся трансляцыі, калі інет дазваляў, так. Калі я ў Мінску стрыміў, я мог спакойна стрыміць і сюды, і туды, у добрай якасці. Зараз гэта выключна... я пра яго час ад часу успамінаю. Ёсць такая думка, типу, просто закидывать туды стрымы канкрэтна праходжанню. Вось, напрыклад, роутін я планую прайсці до конца сюжэтна. І вось яны там будуць у плейліст, пару відосаў з гэтых праходжання скидывацца прям з твіча, вось якасці як ёсць, без нейкіх там суперкарцінак, просто вось як архіў і ўсё. А раней так, раней стрымы ішлі туды і туды. Вось інтэрнэт дазваляў. А зараз хаця бы у одну дзірку, каб інтэрнэт хаця бы ліўся, ужо было бы добра. Так, для тэлеграміча гатова. Зараз яшчэ ў свіцер закіну і ўсё, і будзем гуляцца. Хто яшчэ не галасаваў, тэлеграм адбываецца сёння апошні дзень, і ўвечары падсумуем галасаванне за гульню года. Там ледзь не 2 тыдні ідзе галасаванне з паўфіналам, з чвэрцьфіналам. І вось сёння фінал, апошні дзень, можна яшчэ прагаласаваць. Так, андроиды стиражить, я лишу. Все. Это закидываем. Routine. Так, рано еще. Telegram. Запускаем. Правильно, зараз. И погнали. Так.
Ёсць жа нейкая функцыя рэстрыма з невялікай затрымкай. Мой не грызе трафік. Калі карыстацца нейкімі сервісамі, я ў гэта не хачу ўлазіць. У тым сэнсе там нейкі гемарой, дрысня і гэта ўсё. Калі я гэта рабіў гэта ўсё рабілася вельмі проста праз ABS. Тут ёсць магчымасць адразу весці стрым. Тут недавно яна заявілася. Там типу рестрымінг, просто подлучаешь YouTube, і ён адразу две плыні раздае. Але на жаль, а ўсе гэта яны там ці то платныя, там нешта наладжваць трэба, можа быць яшчэ праз гэтыя рэстрымы Twitch можа мацюкацца, ён не вельмі любіць, калі адбываюцца рэстрымы. Ну, карацей, там таксама ёсць умовы звычайна. Так што з гэтым трэба быць асцярожным. Фей, вітаю. Значит, погнали. Что мы апошнім? Мы, значит, здабылі інструмент ультрафіолет, правильно? З дапамогай яго мы на мониторах, некое кіно авангарднае, андэграунднае. Так, мы... тут же некі уже дурдом пачаўся. Памятаеце? Мы прабраліся ў гэты АСБ, АБС. Машнінскі, вітаю. Мы, значит, пробрались в эту центр. О, патронусы даюсь. Это у нас ультрафиолетус. Бля, откуда мы пришли? Бля, дай бог памяти. Мне здається, что мы праз коридоры пришли. Давайте я еще раз тут просвечу. Так, это я, ну... Или у вас тут атмосферка, конечно, ребята. Так, Так, все правильно, мы тут и шли. Ось сюда мы зайшли. Тут я заховался. Давайте... тут, напевно, тупик. Ці что? Не, комплюктер. Так. Значит, глобальное энергоспоживание и локальное. Может поднять выключальник. Архивы. Это мы выключаем. Двери. И системы дверей. Ну, ок, типа все. Мы нечто повыключали. Архіў у гэты момант неактыўны. Для падтрымання працаздольнасці агляднай патрабуецца перазагрузка. Пачаць перазагрузку. Перазагрузка агульных сістэм. Калі ласка, чакайце. Інтэрфейс бяспекі актывавана. Сістэма вентыляцыі актывавана. Патрабуецца інтэрфейсны модуль ІПК з узроўнем доступу 0.1. Уключыць моніторов інтэрфейсу бяспекі. Інтэрфейс модулю ІПК з узроўнем доступу 0.1. Мне здаецца, што ў мяне такога няма. Пэўна. Ці што? Мы, магчыма, такі павінны атрымаць. Бачыце, падлучацца націскаю, але, ну, як бы, ідзі ў арэх. Окей, іду ў арэх. Так, там нейкае здарэнне, чакайце. Так, вітаю. Яшчэ раз даруйце, адышоўся.
А там наша Верочка кульбіты вырабляе. Значит так, что у нас? История про сцэдулкі ў гульні рассказывается. Не про сцэдулкі. На секундочку. Про пошту. И перапіскі. Ну, гэта больш-менш хаця б выглядае падобна на праўду паміж... Ну, працоўныя перапіскі паміж працоўнымі. Там інжынеры, кіраўнікі, вось гэта ўсё. Так, окей. Захаваемся. Задачы. Выконваецца. Архівы. Нам трэба архівы. Цяпер можна трапіць у вентыляцыйныя шахты, але каб працягваць загрузку архіва і атрымаць доступ да астатняй часткі базы, нам трэба інтэрфейсны модуль з узроўнем допуску першым. Вось тым самым, якога у нас зараз няма. База даных, это запіс, это не хрен ведае што. Медыа, гэта мы ўсе глядзелі. Абсталяванне, но абсталяванне ўсё зразумела. Там гэта ўсё мы паглядзелі. Окей. Адлучаемся. Погнали далей. Значит, мы нешта паўключалі. Для пачатку я нават не ведаю, з чаго і пачаць, куды ісці. Можа, назад трэба вяртацца, таму што пэўна мы некуды. Архіў актыўны, патрабуецца доступ. Сервер неактыўны, перазагрузка архіву. Ага, окей. Окей. Ну, калі вось вам так шчыра прызнацца, мне гульня падабаецца. У тым сэнсе, што яна такая вось нібы сапраўды нейкія тут нешта адбываецца, і ты ходзіш, глядзіш. Ну, конечно, андроіды самі па сабе такія тут, умоўна. Ой, даруйце. Андроіды тут такія сабе, у тым сэнсе, што, ну, яны бачу, што яны ходзяць там па алгарытме, туды-сюды, яны не шыбка разумныя. Это, конечно, не Alien Isolation, але мне падабаецца візуальна. Такі рэтра-футурызм і вось гэты Unreal Engine 5, той самы моцны рэалізм, якім нам пагражалі ўвесь час. Нешта туды он там быў, паслухаць трэба. Это у нас ультрафіолет. Можна тут паглядаць. Батарки трэба нам? Нам трэба батарки. Так, 12 снежня нешта. Дайце чытаць. Значит, справаздача пра здарэнне. Знік чалавек Эдді Стоун, старэйшы геолог. 12 снежня 77 года. Гэта які год? Короткая інфармацыя. Падчас выконвання задання па даследаванні канала каманда на працягу 4 гадзін выконвала падрыхтоўку эксперыментаў і збор узораў увахода ў канал. Затым Эдді Стоун, старэйшы геолог, аддзяліўся ад групы. Янь Лэнг, галоўны біёлог, бачыла, як яна накіравалася прама ў бок канала. Эдді Стоун, гэта жанчына. І хутка згубіла яе з віду. Сходзячы з пратаколу, ніхто з членаў экіпажу не меў права ісці за Стоун з-за непрадказальнасці ўласцівасцяў канала. Спробы зладзіць з ёй сувязь працягваліся амаль гадзіну. Стоун на базу не вярнулася, і на момант справаздачы лічыцца той, хто знікла без вестак. Значит, за ўвагу ўсім удзельнікам задання прызначаны кансультацыі з Джудит Вебер, псіхолог, для ацэнкі псіхаэмацыйнага стану. Вось такая вось інфармацыя ў нас. Я не зразумеў, прычым, што за 1977, што гэта за гісторыя, якая яна ўвогуле мае дачыненне да месяца. Яны тут зрабілі, то бок гэта нейкае мінулае, тыпу рэтра-футурызм прам у поўным сэнсе. Цікава. Джон Гальд здароў. Магільшчык здароў, файны хорар падвезлі, дзякую. Ён вельмі неблагі, насамрэч неблагі. Гэта сонечнае прошлае ці змрочная будучыня. Ну вось мы намагаемся высветліць. Хутчэй за ўсё гэта нешта пра мінулае і, магчыма, не вельмі. Ну гэта не той, каб цыдулкі, прям цыдулкі. Але такія надпіскі тут прысутнічаюць. Багем, здарова, асвятленне вельмі падобна на фільм пачатку нулявых. Ну вось, гэта той жа Alien Isolation, і вось гэта ўсё. Ну і графонія гэта, гіперрэалізмус. Гэта доктор Вебер, клінічны псіхолог інстытуту Прызма. Сёння 8 верасня 78 года, 11:28 па месяцовым часе. Гэта, значыць, такое футурыстычнае мінулае.
А ўплыў каналу немагчыма адмаўляць. Нейкі канал існуе, я не ведаю, пра што гаворка. Яны літаральна рассыпаюцца. Рассыпляюцца. Незвычайны ланцужок эфектаў. І дзіўнае, і што пужае. Хутчэй за ўсё, хутка мая чарга. А пакуль я працягваю сваю працу, назіраю і дакументую ўплыў канала на працаўнікоў агляднай. Ёсць нейкі канал. Які? YouTube? Што адбываецца? Першы раз я сустракаюся з нейкім каналам. Пошта. А што за сколерамі-то? А дзе белыя, а дзе нармальныя падзяваліся? Ці это нейкая старая частка нашай станцыі, тут тыпу старыя нейкія ты самыя камплюктары. Значит, Генры Беккер. Каму? Матье Жиро. Ад старэйшага фізіка маладзейшаму. Матье здароў. Уяўляеш, Янь сказала, я нагадую, это біёлог, што яны робяць нейкія дадатковыя аналізы каўшовых узораў. Падрабязнасці будуць пазней. Мы проста абавязаны туды трапіць. Канала ёсць, што нам распавесці. Ты гатовы? Ад Уильяма Дэвіса, заснавальніка, каму усяму экіпажу. Здароў, месяцовая сям'я. Нарэшце настаў той момант адказаць на покліч. Мы гатовыя выправіцца ў шлях і пачаць вывучэнне таго, што і прыцягнула нас сюды, канала. Перад выхадам прапановую сабрацца вакол часцічкі нашага старога дому. Чакаю вас у Кроне ў 9:00 на сняданне. Окей. Далей же там ёсць дзённік. У серабранцу канал. Я думаю, што гэта пра яго і ёсць размова. Усё сходзіцца. Месяц сарабрысты. Правільна. Там ёсць канал, і тут ёсць канал. Так што, не трэба быць 7 пядзей у ілбе, каб зразумець, што гаворка ідзе пра адзін той же канал. Так, ты ж інжынер, абнаві прашыўку тэрмінала. А можна? Я б што-небудзь націснуў. Чакайце, калі выйсці, тут ёсць? Тут бывае, паказваюць, што можна злучыцца. Дзённік 8.09.78. Здаецца, што мы штосьці прынеслі з сабой з каналам. Разумею, гэта не ўваходзіць у мае абавязкі, але я павінен задакументаваць свае назіранні. У яго ёсць поўсць, ёсць абмен рэчываў, і судзя па адбіткам, яно велізарнае. Паглядзіце відэазапіс прыкметы, якую я недаўна змантаваў. А дзе? Сёння я прачнуўся нібыта з грузам на грудзі, не мог дыхаць, а потым нібыта хтосьці з мяне злез. І гэта было папярэджанне, яно ведае, што я за ім назіраю. Окей, тут нейкі арганізм, дзённікі. Медыа. Магчыма, мы зараз паглядзім яго, ён змантаваў нейкае відэа, YouTube зараз будзе. Усім здароў, вы на канале месяцовы біёлог. Трэба пальнуць для таго, каб абнавілася. Выглядае сапраўды як інжынерны падыход. Дакумент існасці. Узор нумар 1. Тыпу адрук. Адлап нейкі там. Сляды, якія нагадваюць адбіткі далоняў і ступняў. Там анатамічна адпавядаюць чалавечай марфалогіі, але нашмат болей. Рабяты, тут нейкія пераверцені. Узор нумар 2. Валасы пад сярпом іх растуць там. Напэўна, тыя кветкі ці грыбы вось гэтыя. У некалькіх частках агляднай знойдзены валасы, якія зацапіліся за паверхні, што выступаюць. Па характары і памерах яны адпавядаюць адбіткам, зафіксаваным у узору нумар 1. Відавочна, што існасць, якую мы разглядаем, мае незвычайна буйныя памеры. Узор нумар 3. Гэта тут, дарэчы, вось гэта, што ён здымае, это вось прямо тут. Толькі што это бачылі. Хто, насерыў нехта, ці што гэта? Ці ён падрапаў сцены?
Таксама у абзорнай на анексе выяўлены вялікія скапленні імаверна ірвотнай масы ці фекалій. Сапраўднасаўнік-то аналіз выявіў наяўнасць пішчаварыцельных ферментаў і страўнікавай кіслаты, што паказвае хутчэй на ірвотны характар выдзяленняў. Ж нарыгаў нехта, карацей. Окей, тут нехта нарыгаў. Вось гэтыя рыгі. Клас. Цудоўна. Ж нехта па станцыі ходзіць. Ну, хадзіў у іх. У іх 77-м, 78-м. Калі гэта было адносна то бок гэта нібыта як бы станцыя на станцыі. Там быў нейкі атэль, нешта такое. Так, гэта дзверы зачынены, окей. Тут ужо прям больш старая станцыя. Элеватор Entrance. Элеватор Хрен Арбайтен. Я зразумеў. Забыў, якім кіно Армагеддон, мабыць. Савецкі касманаўт на станцыі чыніў абсталяванне ударамі гаечных... Так, ён яшчэ ва Ушанцы там тусаваўся. І ёсць такое. Была такая гісторыя. Так, дастаем наш апарат. Якая дзіўная сістэма, нахрена рабіць такія вось калідоры просто да тэрмінала. Ну, хрен ведае. Так, вось. Я думаю, што будзе гульня з тым, што нам будзе не хапаць сілкавання, і тады нам трэба будзе шпэкаць, нешта ўключаць, нешта адключаць. Ну, там агульныя зоны, гэта... Во, бачыце? Перагрузка, тыпу, будзе зараз. Зонд, ліфт, дзверы. Ну, напрыклад, нам трэба проста разумець, што мы адчыняем, а што у нас увогуле зачынена. Што за зоны? Хрен іх разабраць. Ну, тут нейкія дзверы ёсць. Во. Блядь, што такое? Алло. Я вам дам зараз. Пужаць мяне. Reception, интерфейс, модуль суплесы. Там суплесы будуць. Come on. И пронг. Не видел, что это такое пронг. Понятия не маю. Ну, давайте поспробуем дверы агульной зоны. Дверы агульной зоны. Дверь регистрации. Ну и зонд. Это локальная. А лифт это глобальная. Не, почекайте. Не, это все глобально и локально. Окей. Эта дверь повинна теперь отчиняться. Доступ, кажуть, дай. Дай доступ. Нема у меня доступа. Першого уровня. Окей, так что их можно покуль выключать, потому что у нас просто нема доступу такого уровня. Типу нам же энергию треба. Давайте зонд покинем и лифт покинем. Тогда повинно... Гуками. Уваход у архіву потребується підтвердження. Ну, що мені треба? Фейсом, аптейбл. І тут я не можу ввести. Короче, мені, напевно, сюди рано. Так, тут зачинено. Зачинено. Там ще були двері. Я боюсь, що вони... вони... Commons 01. Ну, хутчэй за все, їх так само треба... Те саме. Узровень номер 1. Так, окей, мы тут были. Давайте далі глядеть. Systems. Уровень доступу 0.1. Доступ. Може про частичку, як яны сказали, дома. Это древо? Ці это яно проросло тут? Это лічыцца? Не, ну хутчэй за ўсё гэта не посаджено тут такое. Так, давайте захаваемся, тому что пасля ўсіх гэтых чытанняў трэба заўсёды захоўвацца. Ну их нахрен. Так, захавана. Включаем. Что мы маем? Чекайте, мы тут вылазили ці не? Там тупик ці... тут ладно. Тут же это фиговина. Значит, тут мы отчинили архивы. Двери визуализации системы дверей. Я думаю, что нам треба вертаться назад. И вось мы нечто уключили вось там. Летники. Только пужать меня не треба, я сказал. Я пужаны.
Атмосферка тут такая себе. Так, а тут я нічого не чиню, ніякі дзіры, а тут дзіры не было. Як мы сюды трапілі, вось мяне цікавіць. Таму што там, кажуць, ні дзвярэй, ні замкоў, ні дзвярэй. Ні вокнаў, ні дзвярэй, нічого няма. Так, будзем ісці ўздоўж сцен і паглядаць. Таму што тут нешта недзе было, я памятаю, нейкі праход ці што. О, тут праход ёсць. Так, тут. Ну, такое себе. Что это? Просто типа тупик. Так коридоры так напруживают троху. Ну, нахрен темру будем бегче. Так, что у нас тут? Фей, у сенсі, у нас тут жахи. Ну тут, я памятаю, кветки некие были там на подлозе, нібы. Тут вода льется. Тут просто, ну, головне не пропустить який-небудь заворот. Про что мы можем просто это самое, как не застопорить гульню. Ну там проход, окей. Револт скасовали. Ну так разумные люди пришли. Не дали зладиться без ладдю. И спынили просто на подыходе. Может, тут нигде не написано, повинно быть. Ну, тут есть вот эти кветки намалеванные. Так шо кветки? А шо кветки? Так а шо мы? Я думаю, мы сюда не киток подали, ці нечто такое. Он только тяжко дыхая называется. Ну и что кветки? Ну кветки, дальше. Что мне за ними заробить? Давайте попробуем. И что? Это ж ничего, правильно? Это просто, это увогуле просто камера. Ну просто показывает отлеглость. Леглость мне нахрен не треба. Ну, а это фонарик и ультрафиолет. Это наш мат больше корыстное. И что? Ну, будем шукать. Кветки. Кветки. Ну, тут здесь и нечто. И что там? Ну, ничего. А кто-нибудь сочит за тем, что уголь не отбывается, кроме планера? Ха-ха! Не факт. Так, вот тут еще нечто, шмат кветок намалевали. Вот это кветки, это вот это и есть их. Так. Нейкае абазначэнне вось гэтых ці то хваробы, ці то вірусу, ці то грыбка, нешта такое. Паглядзім. Сцены агледзім. Нешта тут ні хрена. Пагналі адсюль, карацей. Дык і што мне за гэтым усім рабіць, вы мне скажыце? Давайте еще раз. Зараз будем, короче, клопаться с этими штуками. О! Система дверей. Бля.
Систему дзвярэй не ўключыў. Зараз назад вяртаемся. Можа, это туды падаецца, а можа і сюды падаецца. Ну, трэба праверыць. Можа, ну, пра гэтыя дзверы ішла гаворка, ці не? А, это канал. The канал написано. The это самое. Ну, пэўна, мы сюды прыйдзем, але напрыканцы. Нешта ў мяне такое ёсць падазрэнне. Для пачатку нам трэба здабыць вось гэты ўзровень пісталета нумар 1. Можа, ён у пакоі проста дзе-нідзе ляжыць. Просто трэба, я, можа, хадзіў ужо міма яго. Нешта ходзіць за радарам хуткасці, ходзіць на трасу, ісці трэба, парушальнікаў лавіць. Это справядліва, конечно. Так, яшчэ раз правераем. Я 5-й раз пойду праверыць. Шукае цеплатрассу. Во. А вы думаеце, так все просто. Конечно, трэба глядзець. Калі не дагледзець, дык гэта самае. Што заўгодна можа здарыцца. Так, паперка. Ну-ка. Значит, короткий змест задания. Операция по даследованию канала. 12 снежня 77-го. Мэта правядзення падрабязнага даследавання канала ў раёне эпіцэнтра рэверберацыі, зафіксаваны 20 чэрвеня 74-го. Значит, даследаванне канала выканана са здарэннем. Збор керновых узораў з паверхні выкананы са здарэннем. Уключэнне спектрометра выканана. Уключэнне магнітамера выканана. Так, у меня это сам адбыўся. Follower goal. Mankin Pillar. Вітаю, дзякуй за фоллоу. Вітаю ў нашай бандзе. Beauty stream pretty. Next stream, here is my Discord handle making. Я думаю, да ты шо, нас 750, нешта у мяне старенькие ты самые. Картинка. Я думаю, что мамкин пеллер нешта не туды заляцеў. Вось нема арыганы, нема кого паваганяць. Значит, далей. Уключение лунного месяца стерографа выканана. Відэа фотофіксацыі выканана. Зарэгістравана здарэнне. Значит, знік чалавек Эдит Стоун, старэйшы геолог. Мы читали про яе. Значит, выявлены биомаркеры, неадноўленыя данные, видеофайл и след канала видео, доследование канала 001А. Окей. Ну, тут мы все глядели. Погнали. Агент 100%. Так, узорень доступа. Systems, узорень доступа. Перезагрузка, серверы, потребуется доступ до архива, архив активный. Это с древом ничего не можем зрабіць. Описать его я не ведаю, что нибудь такое. Значит, нам треба знайсці. Паўсюль патрэбны... О, узровень доступа 3. Хрена. Камон. Так, это камон треба включить. Это пронг номер 1 нейкі. Reception. Вот reception отключили мы. Это батарея. Некие инфо-цыгане пришли. Ну, не ж такое. Не будем звертать увагу. Типу, заплющим вошки, зробим выгляд, что их нема тут. Ну, лифт у нас типу нема. Registration, please, каже. Ну-ка. Ну там так само ж перший уровень. Ну, холера я как бы набасрался. Угу. Задачка! Я вам скажу. Уровень доступа 1. Может тут есть такие... Кнопескус ёсць, а я не бачу. Зараз будем ходить. Так, ну тут некий дирка есть. Дирка. Ёкарный бабай. Пипец. Ха-ха, оказывается, она вот так вот отчинялась. Она просто, она механичная.
Прикол. Окей, все, паўзем тады далей. Хто ж у век от поўных аўтаматызацый робіць... Так, не, ну тут мы не будем, давайте адразу. Вычварэнцы потым дыкпікі дасылаць будуць. Хто? Мамкін кпеллер гэты? Да не будзе, все будзе нормально, что ты переживаешь. Пиздец, а что это за лабірынты тут такая? Куды ісці? Ну, гэта выглядае як тое, што мы зараз трапім у рэсепшн. Прикол. Вось, типу, пакуль не тыркнешся, ну, я бы хрен здагадаўся, што гэта не аўтаматычна яны адчыняюцца. О! Это, напэўна, вось гэта паляпшэнне, узровень нумар 1. Сабачыя дверцы. Ну, вельмі дзіўна, не зразумеў. О, блядь. Что, дрэва зламалася? Нешта звалілася? Дрэва? Что? Все? Либо нам зачинили уваход? Ну, гарыць ужо чырвоным, все. Мол, находился, хопіць сябе. Мамкін пеллер? Мамкін пеллер. Не заходь до мамки у покой, у яе там ляжыць пеллер. Так. Слухай. Яно штосьці шукае. Вось такая вось некая непазітыўная гісторыя адбываецца ў гэтай жанчыны. Значыць, гэта што? Справаздача пра здарэнне. Неадноўленыя даныя, відэафайл, Island... ну гэта не Island, а даследаванне канала відэа. Мы не глядзелі яго. Кароткая інфармацыя. У ходзе задання па даследаванні канала цягам 4 гадзін адбывалася відэа і фотаздымка. Пры наступнай праверцы даных выяўлена, што запісанае відэа утрымлівае вялікую колькасць памехаў у выяве і гуку. Заўвага, Джеймс Мейсон, інжынер-тэхнік, архіварыус, займаецца аднаўленнем даступных фрагментаў відэа і аўдыаматэрыялу ў максімальна магчымым аб'ёме. Нехта, карацей, паламаў здымку. Далі камеру ў рукі, казалі, ідзі здымай, ён здымаў. Індаеўрапеец. Інструкцыя да інтэрфейснага модуля. Гэты модуль прызначаны для працы з тэрміналамі і дзвярыма. Ён прапановвае простыя і своечасовыя спосабы ўзаемадзеяння з сістэмамі кантролю доступу, паслядоўнасць дзеянняў, навесці, дачакацца праверкі і выканаць дзеянні. Кіруйце модуль дакладна на патрэбны экран, дачакайцеся пацверджання на экране, працягвайце толькі пасля станоўчага сігнала праверкі. Актывуйце функцыю модулю пасля пацверджання. Увага, не накіроўваць у вочы, гэта можа прывесці да цяжкіх парушэнняў зроку. Увага, былі зафіксаваныя паведамленні пра памехі на экране пры выкарыстанні модуля на месяцы. Калі ласка, паведамляйце пра любыя анамаліі тэхнічнай камандзе. Для працы функцыі патрабуецца 1/15 поўнага зарада акумулятора. Окей. Я спадзяюся, ну, батареек тут насамрэч да хрена, так што, ну, параскідана, так што праблем быць з гэтым не павінна. А навошта пістоля? Страляць у кагосьці прыйдзецца? Не, гэта інжынерная прыблуда, з дапамогай якой мы адчыняем дзверы, там узламваем сістэмы, гэта ўсё. Мы ж інжынер. Аб чом вы? Яна гэта андроід ці пра каго яна? Не, андроід гэта асобна. А ёсць яшчэ нейкая пачвара. Адкуль яна і што яна, невядома. Але яна ёсць, нібы, тут. Андроід нарыгаць не змог бы. Залатыя словы. Можа і мог, мы не ведаем, якая ў яго прашыўка. Рыгательная, тыпу, паставілі мод, рыгательны мод на андроіда. Тыпу, проста, каб, ну, чаму б не. Ля, нейкія там хмары да мяне ідуць, зараз інтэрнэт вываліцца.
Так, 78 9 верасня. Джеймс быў праў, я таксама гэта ўбачыла. Можа, прашыўкі ў інтэрфейсных модулях глючыць. Павінен жа быць нейкае лагічнае тлумачэнне. 12. Прашыўка не пры чым, яно тут у агляднай, і яно за намі назірае. 13. Я сачу за ўсімі сектарамі праз інтэрфейсны модуль, толькі так можна яго ўбачыць. Што бы гэта ни было, яно высокае. Ля пугаюць, слухайце, наганяюць мы это самае жудзікаў. Ад Джеймса Мейсона, Софія Ротаро Робінсон. Здароў, Софа. У мяне на экране ПК штосьці дзіўна адбываецца, калі я карыстаюся інтэрфейсным модулем, і нібыта хтосьці ходзіць. Можа, канешне, я проста запісы наглядзеўся. І ПК пакуль працуе, але раптам на экране пікселі выгараць ці яны дзверы. Перастане адчыняць. Можаш праверыць, а мне пакуль выдаць нейкі запасны. Значит, да, ну гэта мы читали про это. Давайте каля дрэва збяремся і будем цалавацца і смактацца. Значит, будем зараз спрабаваць. Агагательная прошивка, рыгательная. Трэба выше подвести, что ли? Опа, шар. Нормально. Нормально. Здаров усім. У мяне ёсць чпукін-докер. Таких чпукін-докераў у вас няма. Так, это мы глядели. Значит, уключаем усё. Двери раз, двери два. И зондус. Это каб проверить усе. Ну, третьего у нас няма. А, не, это перший. Чпунь. Бля. Это вы что, покой отпочинку? Что вы, блядь, за этими кветками некая тут своя атмосфера, конечно. Магчыма, будзе канец у гэтага відэа. А можа і не. Я аж да манітору вярнуся, каб паглядзець, ці сапраўды Ротару, лол. О, гіня кветка. Нешта Twitch какаха родзінкі не накидывае. Ну, ты ўсё хацеў кожны раз, каб родзінкі давалі. Каб ты не зразумел, на што іх марнаваў. Трэба ж з розумам. Хто з розумам марнуе, то і атрымлівае. Абнавіў, чакаю і пільна сачу за колькасцю. Так, агагательная рыгана нарыгала. Фу, асуджаем. Здаецца, не будзе неўзабаве ні твічоў, нічога ніякага. Сёння ноччу наогул увесь інтэрнэт паклалі ў краіне. Я вяду свое даследаванне, записываю данные у мяне по інтэрнэце, каб высветліць час, калі меншая нагрузка, калі у мяне больш за ўсё прахадзімасць інтэрнэту. І я высветліў пакуль толькі адное, што ўвечары варыянтаў мала, і калі дождж ідзе, таксама мала. У мяне так один стрым было, толькі і на наступную ўсё стало нормально. Ну вось нешта бывае такое, не раз уже мы сутыкаліся, што рудзінкі не выдае. Так, все добра, кветкі окей. Кветкі, it's a very, very good, but мы сюды прыехалі не за кветкамі. Мы прыехалі сюды разобрацца в information engineerables problemationables. Вот такая вось у меня англійская, можете записывать со мной. У мяне выключна оксфордскі говор. Это моё маўленне люцейшае просто. Так, ну-ка погнали. Вітаныч, здароў. Это працаваць працу і глядзець струмень, гэта сапраўдны лоу. Оу май. Ну, цудоўна, я вельмі рады, што мы і ў дзень можам усе сустракацца, таму што ўвечары ёсць падазрэнне, сустракацца мы будзем ужо не хутка. Ад Каіты Іто і назад. Каму Барбары Брыльскі Кларк. Здароў, Барбара. Зараз Машнінскі вернецца з пытаннямі, ці тая гэта Барбара. Разам з Ротару яны тут былі.
З яблоней штосьці не тое, яна пэўна сохне, хаця і ўзровень вады і паказчыкі глебы ў норме. У астатнім умовы ў кроне стабільныя. Я хацеў абмеркаваць з сабой магчымасці экалагічных наступстваў. Некаторых варыянтаў лячэння, але неўзабаве падумаў, гэта не можа быць звязана з пробамі з канала. Ну і гэта мы чыталі. Это агульнае паведамленне ўсім. Я не сышоў, сачу. А ты все ж чакаеш, што ратару ўсё ж таки з'явіцца. Окей. Значит, дзённік чытаем, не разумею. Хвіліну таму я працаваў на Аннексе, дапамагаў з дэз-растворам R9, а цяпер сяджу ў стэзе, гляджу на канал. Значимасць гэтага месца адначасова і зацікаўлівае і пужае. Можа, мы перашкаджаем мясцовай экасістэме, усе мы, нават наша яблыня. Можа, нам тут не месца, пытае ён 1 лістапада. Магчыма, канал выпраменьвае нейкі покліч, які ўздзейнічае на наше абанянне, зрок і слых. Можа, менавіта так ён і заманіў унутр Эдыт, Матье і, імаверна, Кена і Барбі. Калі гэта так, то ўзнікае пытанне, ці лагічна прадставіць сябе часткай кругавароту харчовых рэчываў у экасістэме. Калі бы мы аддалі нейкую часць сябе, гэта хапіла бы, каб насыціць цыкл. Якія ў чалавека цікавыя думкі ўзнікаюць. Кажа, давайте будем сабой кормить месяц. Лічу, топовая ідэя. Так, это мы сюда прыйшлі. Паглядзелі, там былі. Сюды, значыць. І потым нехта знойдзе чырвоную кнігу 11.12.2025, 14.53. Дажджу няма і нет нармалёвы. 20.14 дажджу няма, але інтэрнэт ні халеры няма. Працягваць сочыць. І гэта быў апошні допіс гэтай нотацыі, і вучоныя такія: чорт, што гэта значыць? Гэта час, калі знікла ўсё чалавецтва, ці што? Як звязаны дождж, інтэрнэт, гэтай запісы і знікненне ўсяго чалавецтва. Вось так і знікла. Раз і ўсё, і няма. Ляну тут пакою, мне здаецца, ўжо пора нейкую карту выдаваць. Час, калі знік інтэрнэт. Ну так. Монументальное кино. Карацей, это типу кино про апокаліпсис, і часто оно пачынаецца з того, што сядзіць нейкі чэл, напрыклад, на якой-небудзь сейсмастанцыі, так і сядзіць, курыць, п'е каву, там гарбату, там півасік, можа кіно глядзіць, ну тому што ў яго ўжо 10 гадоў, як на станцыі нічого не здараецца, ён такі, нормально, адпачываем, і тут рэзка ўсе датчыкі, типу, мэйдэй, і ён там пачынае тэлефанаваць, нешта адбывае. Так вось, гэта кіно будзе пачынацца, што сяджу я просто записываю данные, такі, так, дажджу няма, але інтэрнэт падае. Типу, ці не, я записываў 2 там, ці 3 гады гэтыя данные, усе надо мной смяяліся і казалі, ты некі дурны, ты ці што, там, типу, паехаўшы, псіхічны, нахрана ты гэта робіш, усё ж нормально, там ёсць інтэрнэты. А я ўсё записываў, і такі, типу, і нешта раскрыў. Вось такая, карацей, будзе гісторыя кіно. Netflix, тэлефануйце мне, прадам правы на гэты суперхіт. Так, это які ўзровень? Это наш узровень. Так это мы вярнуліся. Так дзякуй Богу, що яна хоць закальцавана, а то я думаў, што это у кожным адгалінаванні будуць 50 пакояў, і я буду потым хадзіць па іх як дурны, шукаць, дык тыпу, уже нехта свішча недзе. Так, тут уже трэба ўключаць святло. Гэта тыпу фіговіна бачна ў нейкім там канкрэтным гэтым сам, толькі нейкі ЭПК можа іх убачыць, нешта такое. Ну, сыходзячы з надпіс того, што пісалі. Так, это дзверы зачынены, окей. Што яго можна ўбачыць толькі праз ІПК, то бок яны так яго не бачылі. Так што хутчэй за ўсё будзем хадзіць за этой пукалкай і пужацца.
Некалькі гадоў записываўся, казалі, што дурны, і ў выніку аказалася, што сапраўды дурны. Ха-ха, кіно скончылось 2 гады, карацей, 2 гадзіны. Кіно паказвае, што чэл піша, записывае. Усё падыходзіць да таго, што ён робіць нейкае там супер адкрыццё, па факце аказваецца, нічого не зрабіў. Он такі, паказваецца, ну дурцы сядзіць напрыканцы, лишь бы. І ўсё, як бы кіно пра тое, што, ну, просто бывае так, што ты робіш нешта ўсё жыццё, аказваецца, нейкую хрень займаўся. Вось і ўся вам табе мараль. А можа твой мамкін пэлер гэта нехта з Netflix шукае ідэі для фільмаў і серыялаў? Можа быць. Яму прыйшоў час яму вучыць беларускую, каб мець самыя топавыя ідэі і самыя сучасныя. Гэта ўсё ж такі не трызненне. Я яго бачыла. Трэба глядзець праз інтэрфейсны модуль. Дагэтуль не разумею, як і чаму. Інтэрфейсны гэта які. Але гэты модуль паказвае тое, што чалавечае вока не бачыць. Галоўная памяць за намі таксама назірае. Нехта это бурбалкі ў жываце просто не ела даўно. А інтэрфейсны гэта які? Вось гэта? Ну тут нахрен мы нічога праз яго не ўбачым. Мы не тое, што мы і так ні хрена не ўбачым, мы праз яго дакладна нічого не ўбачым. Ага. Ну такое сабе, конечно. Такс. Ну это нам як бы папярэдзілі, і хутчэй за ўсё ёсць у мяне падазрэнне, што даволі хутка мы яго сустрэнем. Фрэндзі гэта, Фрэндли Файра. А ў сцэне пасля цітраў праз камеру на героя глядзіць чалавек у касцюме, сыходзіць з кадра, зарываючы шытак запіс. Ну нешта такое, так, тыпу, насамрэч. Усё гэта была праўда. Пум-пум, ці не, пум-пум, усё такі, такія, ні хрена сабе замут. Такі маленькі, што бачна толькі праз інтэрфейсны модуль. Так, все правильно. Все правильно ты сказаў. Сама гэта прылада і ёсць інтэрфейсны модуль, як я разумею, але... не, вось гэта модулі. А можа і гэта? Кэт, можа гэта і ёсць. Карацей, будзем глядзець, будзем спрабаваць розныя варыянты. Я думаю, што нам... Хопіць там хадзіць, я сказаў. Что это такое? Тут уже двери нечто позачиняли. Ну, зараз пачнецца. Карацей будзе квест по пераключэнні энергии, я уже бачу. Чекайте, мы тут были ці не были? Блядь. Во! Чебурек из яго нешта выросло. Так, пачакайце, мы ж туды вернемся. Просто было бы няблага неяк зафіксаваць у сябе ў галаве, дзе мы. Servers. Там серверы жывуць. Бля. Просто я одинокі остров. Так, окей, туды мы не пойдем. Але ён за нами сочыць. Так, все правильно. Праца у яго такая. Кажа, я буду за вами усімі. Чекайте, а дзе гэты? Я ж толькі што бачу. Так, сервер. Мапы нема, нічого нема. Ні інвентара, нічого нема. Так, што закіт на працяг адразу бачыць чалавек з індустрыі. Все правильно, гэта будзе на 3 часткі кіно адразу. Каб бы, ну, тупо грошы зарабіць, а чаго сэнс усё. Нешта вырасла, зноў грыбы. Ну тут не зразумела, ці то грыбы, ці то кветкі. Так, пайшлі пераключаць. Лунцік гуляе ў хованкі. Опа, так, дзверы візуалізацыі. Ліфт. Не, ліфт пакуль не ўключаем. Сістэмы дзвярэй і зонд. Пайшлі глядзець.
Спачатку ўсё даследаваць, потым ісці да ліфта. Ну, але я думаю, што ў ліфт нас пакуль не пусцяць. Узровень доступа 3. У нас такого няма, але паспрабаваць трэба. Смактаць, кажа. Смактаць. Смак-так. All on the floor. Смак-мак. Смак-мак. Так, сервер... А, гэта ліфт. Серверны. О! Имаджинг. Это визуализация. Ёпта. Ой, бля. О, я про памеры. Чым больш пакояў, тым мне горш робіцца. Шо гэта? Хто ты? Сцяна? Камплюктор? Не працуе. А мапа, ці мы ўжо нешта эканомім? А, мы яшчэ нічого не эканомім, апроч рудзінак. Ха-ха-ха. Я гляджу, тут усе толькі рудзінкі эканомяць. Эйкон безяйкавы рэпер. Няхай. Ну, мне бы я за яго заступацца не збіраюся. Цвіль нешта. Можа цвіль, там не зразумела нешта расце. Робім 3 часткі, збіраем давер, бярем шмат грошай на 4-ю, аддаем 4-ю здымаць хер зразумей каму за копейкі, бабкі пілім, знікаем у арабскіх краінах, потым піляць нас. План сот... Уф, выязджаю. План вообще гармата. Все, записывайте мяне. Я уже купил билет на автобус Новогрудок-Минск, Минск, потом аэропорт и еду одразу у Дубаи. А, шо это значит? Какая эхография? Кто такая эхография? А хопить на визуализацию? На визуализацию хопил. А вот на эхографию Смактек. Так, а на эхографию мы можем отлучить вот это... А что такое эхография? The Pass. Induction. The Pass Induction. Я понятия не могу, что такое The Pass Induction. А туда мы ходили. Ой, блядь. Треба ж дзверы паглядзець, якія тут ёсць. Вось гэта, напэўна, нейкая эхографія. Выглядае як эхографія, што бы гэта не было. Не, чым больш давер, тым больш грошай. На старт франшызы шмат не даюць, на працяг даюць. Блядь. Я так і думаю, што у гэтага плана ёсць это самы нейкі недахоп. Можа, збіраем грошы... О, все правильно кажаш, адразу шмат не дадуць. Галоўнага мінкульту не браць. Шо, мала дадуць ці што? Так, нам туды неяк трэба трапіць. О! Ці там былі так самы. А, тут было. Трэці трэба. Окей, трэці. Ну, я зараз пачну сам это самую карту маляваць. Сур'ёзна. Что адбываецца? Хулі вас так как цёмна-то? Што гэта? Імагін. Імагін. Я ведаю, у мяне там былі дзе адчыніць дзверы у Імагін. Дадуць нямала, але не грошай. Окей. Тады не будем браць. Значит, эхографию отключаем. Визуализация номер 1. The Pass. Ну, Pass это проход. Induction. Induction это и есть эхография, може? Малюнки ніякі не зразумелі зверху намаляваны. Ой, бля. Який узровень? Вот, перший. Огонь. Так, не той модуль. О! А во! Юкарный бабай. Дык это мы, отрывливается, узломали усіх. Давайте сбегаем что-нибудь, отключим. И... а тут який треба узровень? Саме перший. Да у меня этих перших. На тебе. Бля. Хуки, ну их нахрен. Я хочу паспрабаваць уключыць тую... так, трэці ўзровень. Туды мы зайшлі, мы ходили.
Тут мы глядели. Треба просто не позабывать усе двери. Давайте мы что-нибудь отлучим. Мы же можем отлучить то, что мы уже... Да, в этом же, у этом же и логика. Потому что мы уже где-то походили. И мы можем зачинить тому, что мы атрымалі ўваход. Так? Напрыклад, ты, дзверы, проход же адчынены уже, все. Все. Ну, то бок нам умоўна гэтыя. Вось гэта. Камон 2 таксама можна зачыніць. Атрымліваецца, напэўна. Ці не? Дайце разобрацца. Блять, тут без чарки не разобрацца. Ось так і трапіў туды, правильно? Что, блядь, было только что? Кто тут шморгается, я спытал. Так, ну тут мы были. Так, значит, Камон 2. Бля, ну гуки тут, конечно, не такие малоприемные, треба признать. Камон 2 можно выключать так само. Тоже так, окей. Давайте отключим отрымліцца. Зон 2. Лифт. А паспрабуем лифт. Ці спрацуе ён? Уваход у архіў. Трэба пацверджанне. Напэўна, так не працуе. Неабраны модуль. Ясно. Не тое, так это не працуе. Значит, так, я абраў, отключил, лифт, уваход отлучаю так само. Дзверы зоны регистрации, это вось гэтыя, правильно? Кто где там дыхае? Я-то зараз подыхаю. Ну, ресепшн, все, отключили, нам ён не трэба. Ну, застаўся зонд номер 1. Хто гэта, я паняцця не маю, што это за зонд. Але хай будзе ўключаны. Так, это новая территория. Пошли назад. Я хочу уключить это... А тут что у нас? Архив неактивный. Як туди трапить? А, тут третій треба. Ехографія. А, ось ехографія. І в ехографії треба... Це саме... Ось яна ехографія. І двері візуалізації номер 1. Все, я зрозумів, візуалізація це там, де древо. Значит, 1 мы отчинили, 2 зачинили, это нам не трэба. І ехографію уключим, калі у нас будзе ключ доступу 3-го ўзроўню. Все астатняе повырубали нахрен. Нам не трэба. Ось сюды, каб трапіць, нам трэба 3-й ключ. Ну все, пошли. Атрымліваецца вось сюды. Ці мы тут былі, мы просто з іншага боку тут былі. Не знаю, що ми тут былі просто з іншага боку. Так? Угу. Так, мы тут были. Почекай. Задачка. Правильно разумею, что мы паўключаем усе і убачым гэтак невядомае? Yes. Ха-ха, менавіта так гэта і працуе. Ну, мы яго убачым, я думаю, что спачатку нас заб'юць. Ну, разик. Для астрастачки. А, нам ж трэба зараз знайсці... Там же, памятаеце, было ж месца, куды мы так і не дайшлі. Почекайте. Я позаблуду всі коридоры. Я і так не самый, это самый разумный в этих пытаниях. 3-й уровень. Давайте поглядим, что тут еще было. Дверь визуализации номер 2 нам не трэба.
Ліфт серверы. Вот давайте спробуем включить. Але яны таксама, напэўна, скажуць, дай. Так, туды мы яшчэ пойдзем. Лифт серверы тут были. Ага. Требуется это охоту в архив, потребуется подтверждение. Значит, это мы покуль отключаем. Так, сервер отключаем. Системы дверей и некий зонд номер 2 так само мы покидаем, как и зонд номер 1. О, пророс человек. Чисто бульбинг отбылся. О, Олвин додае у спіс Револт. Що я вам могу на гэты конт сказать, ребята? А що робить? Додал. А что робить, ребят? Ой. Так, добра. Мы, значит, зайшли до грибача. Во, а Янчик ось видалив. Вітаю, Янчик. А ось так. У нас атрымліваюцца нейкія кангломераты ўжо тут. Бульбу доўга хаваў у кішэні. Ну. Вось што бывае, калі насіць з сабой бульбу у кішэні просто год. Нормально. Так, давайте глядзець, тут ёсць тэрміналы. Дзённічак. Читаем. А чый-то хоть тэрмінал, дзённік-то? Значит, 24 чэрвеня я рэдка аналізую свае думкі і паступкі, але гэта месца, канал, у гэтым нейкі сэнс, штосьці важнае. Праз паўгады. Я турбуюся, Джеймс стаў замкнёным, мы ўвесь час перажываем штосьці, але яго ўжо некалькі дзён не бачна. Джеймс звар'яцеў, замкнуўся, цяпер už дакладна, у вестыбюлі і паставіў нейкі кодавы доступ праз панелі ў туалеце. Паспрабую прасачыць, куды ён ходзіць. Можа, атрымаецца трапіць у вестыбюль. У агляднай другі ўзровень доступу застаўся толькі ў яго. Усе даныя я выправлю на тэрмінал архіва, няхай астатнія таксама бачаць. Значит, нам трэба знайсці, значит, наступны ўзровень доступа у гэтага Джеймса, які звар'яцеў. Нешта з туалетам звязана. Батарэйкі ёсць якія? Нема. Гэтакі бульбамен атрымаўся. Ён самы. Давайте глядзець, што у нас тут ёсць дзверы агульнай зоны. І дзверы агульнай зоны 1 і 2. Адчыняем. А ну тихо, я сказал. Калі вот так вот перакрыўлівае, это трэба абнаўляшкі рабіць. Это, типу, нейкія там магнітныя буры. Так, мы ж тут былі. Ну. Я так здорово уже заблытаўся, калі шчыра. Так, ну тут сетку нехто нейкую ушмандоліў. Значит, тут дзверы. Ну, это нам давай возьмем. Калі даюць батарэю, трэба браць. Тут былі. Позаблытаўся же. Сюды толькі застаецца. Магчыма. Опа. Магчыма, тут таксама быў нейкі бульбамен. Згніў. Что, кассовый аппарат? Калькулятор? Окей. Так, что это? Почитать будешь, что?
Значит, справаздача пра здарэнне, доказы старажытнага жыцця на месяцы. Значит, 25 студзеня 78 года. Кароткая інфармацыя. Экіпаж правіў серыю лабараторных аналізаў некалькіх узораў, сабраных падчас задання па даследаванню канала. У узора нумар 3476 былі выяўлены комплексы біямаркераў стерана, не ведаю, што такое. За увага, данное адкрыццё з'яўляецца доказам існавання старажытнага жыцця на месяцы. Узоры сабраны ў тым жа раёне, што і ўзор 3476 накіраваны на дадатковыя аналізы і радыёуглероднае датаванне. Значит, мы знайшлі месяцовае жыццё. Раней было папулярна на Марсе знаходзіць, зараз бліжэй, бо Марс не так пужае. Кароткае ўтрыманне задання у сэнсе ўтрымання, это самае, склад задання, збор узораў у канала. Значит, 23 жніўня 78 года ўзяцце узораў у раёне ўвахода ў канал, выкананыя дзеянні, збор керновых узораў з паверхні выкананы, мне здаецца, мы гэта чыталі. А вось выяўлены новы біялагічны від. Так вось гэта ён, гэта від. Гриб, кветка, нечто такое. Окей, значит, бульбазаур. Так. Від, які жыў на месяцы і прарастаў як бульба, гэта бульбазаур. Усё правильно. Тью 70 Мэй. Вот так. Тьюздей, напевно. Початок покемонов. Я думал, что это, где я это уже бачу. Калис Лукер, ну-ка. Так, и что? Так этой штуки так гучать. Это может нечто. Во. Это дверь отчинить. Это вот то, что он заблоковал. Вот и туалет. Ну-ка. Не? И что это? Что, стрелка-то что? Ну это подобно на стрелку, не? Ну ты бы намалевал никто стрелку. А это некие кропли. О. Ну это, напевно, наш это бульбазаур, может, и шел. Ну, вот это, певно. Ну, стрелка же, стрелка. Бля. Это ты бы... что я натискал? Ты что? Яно шпурчочить нечто. Ну, значит, вот где-то Калис Лукер, правильно? Ты показываешь, что пароль оттуда. Ну, ты попошнее личбы. Ну, вот 34789 и что? Дика, як разобраться, в яким парадку там ніхто нечто натискав. Где? Ну, каже, ну во, сюди гляди, гляджу. Калис Лукер, ёкарный бабай. Бля.
Нічого не розумію. Типу, ну, типу, ёсць... А, до речі, хлопцу, всім вітаю. Ралів, дякую за те саме рейд. Я тут у задачах заграз. Всім здорово. Ралів, великий дякую за рейд. Рейдерам усіх вітаю. Ми тут разбираемся на месяцовой станции. Тут у нас некая пачвара. Кроме андроида у нас уже з'явився ось кайласка проросшая бульба, пророслая. Ось она проросла пакуль просто. Але тут ёсць нейкі ходзіць нейкі хрен, які просто не бачны, але можна убачыць праз вось гэты анігілятарны штуковінц. Так что тут у нас весело. Правда, мы яго яшчэ ні раз не бачылі, але ён ёсць. Это як з суслікам. Рейд прыйшоў, пакуль фей цыцкі там ну, у каментарыях маляваў. Я ўсё бачу. Так, усё працуе, галаса не працуе. Рэдак дадаў, бачу, што на это самае, на заляцела на Еўропку. Усё на цыцкі заляцелись. Так, так і ёсць. Ж па-любасу, усё феі з сваімі цыцкамі. Што адбываецца? Пра тое, што адбываецца ў чаце, пытанняў няма. І тут распуста. Ай, ребята, респект тому, хто видалив Revolt. Revolt уже додавали і видаляли вже 2 рази. Значить, ми пароль нас знайшли, прийшли сюди, він каже, ось тут. Чекайте, а що там ось світиться? Дайте поглядеть. Кветки намалявали. І тут. Тут это кетки тут паўсюль. Яго не выдаляць трэба, а дадаваць у чорны спіс. Ха-ха-ха. Адкуль столькі ненавісці у вас людзі, адкуль столькі ненавісці да звычайных гульняў. Бля, ну пакуль это праблема. Я пакуль не разабраць. Можам не паспрабаваць змяніць гэта сам паглядзець якімі іншымі. Так, чакай. Можа мне трэба іх 2 паглядзець. Не просто так. Ну, типу, это показывае умоўна. Ось, типу, глядзі ўверх. І што? Ну. Ну, яна як бы падсвечвае, ну, там, ну, зусім не зразумела паслядоўнасць, там не бачна. Ну, што гэта такое? Што гэта можна сказаць? Што? Это на паслядоўнасць лічыцца? Тады... ну, можа быць. Так. Ну, це, ну, якби скидує. Тобто 3 робиш у любим, то саме пік, а потім пом-пом. Типу їх 3. Ось. Пом-пом, ну, що не зрозуміло. Ці це нейкая падманка. Так і наогуле ўсе аднолькавыя. Блядь, заебал. А тут ёсць што? Не. Ну, задача. Зараз червону книжку достане, почнется чорний спис. Все може бути. Чорний шит. Червоно-чорний шиток. Базовий гайд по ютубі на складаний па. Робиш пік-пік, пок-пок, потім бом-бом. І все працює. Ну, на тенді з бом-бом. Треба вводити пін-код своєї карти. Давай, не пін-код, треба... Давайте, досылайте свои целевые коды с карток. Ось, платежных. И будем проверять. Все послідовно. Текстури освітлення цікаві у гульні. Дякую Богу, ніяк у тих подробках під Fallout. Ну,
Ну, тут мне подобаецца, ну. 3 лічбы на двароце. Давайте, ЦВВ, ребят, пішем. Давайте яшчэ раз. Джеймс вар'яцеў, заперся нейкі кодавы доступ праз панель у туалеце. Паспрабую прасачыць, куды ён ходзіць. Можа атрымаецца трапіць у вестыбюлю ў абзорным. Так, заставце данные, я выправляю на тэрмінал архіва. Пусть... Ну, вось, гэта ён пра гэта кажа, што, тыпу, доступ ён заблакаваў. І што мне гэта дае? А можа, мне там трэба ўвесці тое, што я бачу тут? Можа, так трэба рабіць? Ну, либо так. Ну, погнали. Ебал ты. Ну, мне здаецца, что такая некая последовность там. Ну, Гордей, что не натискай? Блять, складаная задачка некая. Так, шо робить? Ну, зараз будем 40 хвилин бегать сюда. Слушай, может подсказки какие будут? Чуешь? Человек Бульба. Ну-ка давай. Ворушися. Роби что-нибудь. Так. Вот тут. Ну, вось нібыта вось так можна ўбачыць, да? Што тыпу мацнейшая за ўсё вось атрымліваецца это какая... Это 9, ой, 7. Вось 7 нібыта больш за ўсё праціснута. Наступная... А, пачакай, можа быць і не. Ну, вось вось так, што сказаць, 7. Потым, напрыклад, 9. Потым, що там зверху, 4. Ось так, 7, 9, 3, 8, 7, 9, 3, 8, 4. А там що, інші лічби? Не. У мене там 7, 9, 3. Это не как комбинация вот гэтых лічбаў. Блядь. З лічбы БЧ гэта ціскай 77. О, 3 сякеры лепім. Погнали. Раз, два, 3. Може не так, я не виду. Так, орех. Ну-ка. Я зараз умажу. Може стрільнуть треба. У нас же есть. Так, я сказал. Чисто инженер, одразу 100 рублей, бачно. Шо, чинилися? Я сказал, пусти. Человек Бульба может только правильную сторонку драчки назвать. Понабирать по объявам инженеров, а ты потом не ведаете, какие кнопки тиснуть. Ну а что робить? Я, клішера, зусім я нешта апрашпанчэрыўся. Я... Святло гэта яшчэ свеціць, перашкаджае. Блядь, што так святло свеціць? Всё, няма зараду, паламаў. Ёкарны ты бабай.
Что за человек? Где это самое? Рекуклер. Дай батарейку. Так, тут я все починил, тут все починил. Что вы там? Затарки уже разбираетесь? Что мы бачим на картинце? Жаба такая. Ты погляд... Во! А что это такое? А это что такое, я спрашиваю? Что это такое вот это такое? Что такое? Ну-ка. Зараз будем тыркать. Графічны баг, подсвечаны тыя кнопкі, якія ў цемры знаходзяцца. Вось я баюся, што так ёсць. Што там просто святло так падае, і яно як бы разбівае гэтыя кнопкі на дзве часткі і не бачна. Па сямёрцы ўбачыць можна ж. А, ну што яна разрэзана, тыпу. Тут... Ну, графічны баг. Тут нават адсюль бачна падсвечваюцца. О. Окей, значит, все ж таки нам трэба іх неяк подловіць, атрымліваецца. Може я ўвогуле неправильно все раблю. Мне здаецца, что это ўвогуле, сапраўды, это нейкі просто... Во, ёпта. Ну это просто подобно на тень. Так. Ну типу 3, 4. Ой. Задачка карацей. Мы, конечно, можем... У терминале погляди, кот. В якім терминале? В сенсе пойти на это... Ну, тебе могу написать с Google. Почекай, давай покуль походим. Ну, нешта такое трэба, потому что я пакуль што нешта зусім туплю, я не могу зразумець, што мне куды мне ісці. Ну, в сенсе... Это пэўна нешта з гэтымі лічбамі. Пэўна мы павінны прагледзець яго з дапамогай гэтага самага, таму што ну я знайшоў вось ісці, тыпу, паказвае, калі ласка, ідзі, глядзі, вось. Тыпу, сюды. Сюды глядзі. Падыходзім. Каліс лукер. Можа, з нейкага іншага боку, можа, неяк трэба, каб не падсвечвала, можа, это адмыслова з падсветкай зроблена, каб нас заблытаць. Ну, типу. Неужели ну, там все такие разумные тут? Ну, их два. Может быть, некая повинна быть и там подказка, але яно... Ну... Ну, яно просто подсвечивает, это просто тень. Ну, и все. То бок яно ніяк насамрэч не адлюстраваны. Можа быць прыкол у тым, што лічбы ў прынцыпе не на іх.
Ёсць нейкі нармальны чорна-белы тэрмінал побач з дрэвам. Думаеш, там ён уже запісаў код? Ды ні, такого не можа быць. Наўрад ці. Так, може модулем іншым трэба падсвяціць, ці што? Ну, гэта нібы звычайны. Ну, зараз схожу, погляджу. Ну, это просто светіць і ўсё. Нічога. Так, окей. Ну, и это самый основный, конечно, поглядим. Ну, так само вось. Чисто от подсветки. Он просто светит. Ці варыянты яшчэ такі, што нам яшчэ недзе трэба пахадзіць, мы яшчэ нешта магчыма атрымаем, і тады мы зможам разгледзець. Так, давайте где-то поставим. Свяціць. Можа быць, мы нейкія дзверы ўжо адчынілі, пакуль там шмэргаліся. Я ж там нешта націскаў, нейкія дзверы. Так, ну это ліфт-сервер. Это пакуль без аутентификейшена. У нас няма. А хоррор будзе? А хоррор выйдзе? А хоррор памёр. А скіньце мяч. Пачакайце, з хоррором. Тут у нас... Так, гэта пронг. Тут мы уключили двери визуализации номер 2. Это нет, нам не треба. Лифт серверы не треба. Системы дверей и зонд 02. Что за зонды? Где мы их повинны знайти, эти зонды? Ну, еще може будуть. Это нечто може з некой центральной. Так, там древо. Имагин 2. А мы ж там были, правильно? Мы направо пошли и потом отчинили... Вось, это вось уваход у Имагин 2. Ага. Был уже хоррор. Зонд, якія зеленые человечки пхаюць у сраку. А, это ён. Ну, добро тады. Да это нормально. Это мы поважаем. Так, ну тут мы были. Тут дверь визуализации номер 2 нам не треба. И географию мы не трапим, потому что у нас нема ключа третьего доступу. Номер 3. Який вось мы зараз намагаемся атрымаць. Але нам для гэтага трэба адчыніць самые двери вот эти. Так, почекайте, это Имагин номер 1. А, это Systems. Ой, блядь. Так, это Имагин. Ага. Ну, давай. Так, цяпер у мяне ёсць інтэрфейсны модуль ПК, гэта інтэрфейс называецца, якія адчыняюць дзверы. І я змагу працягваць працэс загрузкі архіва. Ну не зможаш ты пакуль. Базы данных. Смактеску. Румынскі гулец у футбол Смактеску. Так, это абыход... Мяхі, існасць. Это мы глядзелі ўсе відосы і ўсё, в прынцыпе. Ну, захаваемся. Варыянты якія? Можна падгледзець гэты паролюс нарэшце. Так, трэці. Так, ну тут мы былі. Это куды? Commons. Так, это... Угаки покой. Это мы сюда можем и так пройти. Окей. Это да, свища знову нехта. Жаба нейкая. А може комон нам яшчэ якія дзверы тут адчыніць? У нас былі тут замкнёныя дзверы ці не? Я не памятаю.
А, ну это Імагінг 2 нам не цікава. Это ліфт серверы не цікава, у нас няма доступу до іх. Ну, в принципе, то і все атрымліваецца. Значит, не знайшоў яшчэ нейкую цэдулку з кодам. Ды это вось яны, разумееш? Вось яна цэдулка. Можа тут нешта, дарэчы, можа гэта чалавека бульбы. Так, чалавек бульба. Андай. Ну, так себе выглядае, конечно. Кардонки нейкія ляжаць. Нават цікава. Яны ніяк себе не выдаюць. Это некие 3 лічбы, але, ну, самі разумееце, што, ну, камбінацыі тут могуць быць любые просто. А можа быць нешта нейкі недзе кабінет яго. Няма нічого, мы паўсюль же пабывалі. Сасунеску. Быў такі. Вітаначкі ўсім, Аліна, вітаем. Дык код гэтай фіговіны павінен запісацца ў базу дадзеных. Потым можна на тэрмінале падгледзець яго, а ты, напэўна, не знайшоў. Не. Это не так. Мы павінны, то бок, тут два этих самых. Атрымліваецца вось гэты. Ён падлучаны правадамі да гэтых дзвярэй. Каб яго увесці, як бы ідзе падказка тое, што это не гэтым. Ну, ідзе падказка, што падказку шукаць там. Ну, ісці па этих самых. Па стрэлачках. Туды, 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 туды. Можа, ў іншым месцы яшчэ нешта мы знайдзем. Вось, і мы, тыпу, знойдзем тады это самае. Там такі же каліс локер, такія же лічбы. І стрэлка вядзе сюды. Значыць, код тут. Але код гэты, каб убачыць, хрен ведае, што трэба. Окей. Что тут у нас? Кветки. Карацей, задача. Прям задача. Я пакуль не разумею. Так, калі мы вернемся пачатак. Ну, конечно, закрутили, дык закрутили. Так, дрэва. Дрэва, трэба падказка. Тут можа які-небудзь падказкі. Але каб туды трапіць, трэба трэці пароль. О, трэцяга ўзроўню пароля. Пу-пу-пу. Так, тут у нас все. А, архивы выключены. Что архивы выключены? Ну, гэта мы уже рабілі, просто чамусьці яна, напэўна, адключыцца. Уключыць монітор інтэрфейсу бяспекі. О, ёпта.
А, не-не. Стой. Ну, подработать интерфейс... ну, так это ж я не... А, бля. Во, ёпта. Подлучэнне да серверу. Памылка подлучэння. Упэўніце, што сервер функцыянуе і паўтарыце спробу. Алло! Вот это архив есть. Это мы архив запустили. Паўтарыце спробу. Упэўніце, што сервер функцыянуе. Так. Ну, я думаю, что это нам супер-пупер ничего не даст. Ну, давайте попробуем зараз. Подлучимся. Теперь задача может измениться. Треба знайсці і запустить сервер, каб працягваць загрузку архива. О. Ну, погнали шукать. Это могло запустить як бы... ну, некий типу алгоритм гульнявы. Может быть. Может. А может ничего не зрабіла. А чему у меня Commons 1 уключены? А что мы тут робили? Так это ж Commons 1, но что я его включал, я. Так, тут ничего не изменяет. Блин, зараз меня скончился. О, оттулину паузи. Так нема оттулин ніяких. Так, окей. Каратей. Ребята, тут нечто у меня некий зависон. Давайте поглядим. Зараз я, може, некий момент пропустил. Зараз у Гуглі пишуть у всіх это проходження, это все. Пин-код. Ну-ка. Вот я зараз гляджу, що хрена, карти навіть які є. Нет, это нечто, слухайте. Як я зрозумів, нечто, нібито ми рано яшчэ гэта, ну, то бок, ён не адчыняецца, таму што нешта яшчэ не тое. Ну-ка. Там нешта нібыта дагэтуль яшчэ павінна адбыцца. Рабі адтуліну і паўзі. Ну, это класс. Система дверей. Давайте попробуем лифт сервера, я запущу. Где ты, блядские серверы? Бачите, в чым прикол? Оказывается, треба было запустить там систему, и тогда лифты запрацують. То, что мы зрабили, то, что я зрабіў, после этого запустились сервер, запустились лифты. Ну, и ёкарный баба. Так что, поедем куда-то, что будем стоять? Блять. А чего не едем? Может, что зонды треба запустить? Не уключены. Бля, это треба. Подлучать треба
Вось у пачатковай лакацыі вось гэтыя ўсе команы. Яны толькі нам ядуць энергію. Бяры шытак, замалёўвай схему станцыі. Ну нешта тут такое трэба ўжо рабіць. Значыцца, дзверы рэгістрацыі. Комон 1. Комон 2. А калі тут уключыць... зонд. Зонд я хацеў тут уключыць. Пачакайце. Усе пачакайце, я сказаў. Я сказаў, усе пачакайце. Нейкі дзіўнаваты ліфт, кнопак няма. Ну, як бы гэта крыху мяне таксама здзівіла. Так, серверный лифт. Окей, мне зонд трэба ўключыць. Ну, я думаю, што зонд. Я яго просто яшчэ не бачыў, але думаю, што можа трэба запусціць усе зонды гэтыя. Вот, так, я запусціў зонды. Цяпер бяжым да ліфта. Сенсоры. Шо сенсоры? Во, блядь, тут бумажка нейкая. Elevator can be faulty. Give it a moment and try again. Ну сам? Так, блин. Где кнопка? Во, блядь, кнопки. Лист сенсорный. Сам ты сенсорный. Ее поверх вызначается твоим доступом. Типу з 0 поверх тебе можно ехать только на 5, где твой станок стоит. Ну такое может быть. Голосовые, як у том ролику про шотландцев. Ну, 11. Есть такое. Так, знову нехта ригав тут. Блять, виглядає, що треба доставати. О, знов ригав. Ну, такі роблять, що ригають. Так, загрузка системы сервера. Проверка дисков. Сбой загрузки. Ну, вядома. Проверка дисков. Ну, конечно. Спынена запустите диагностику, каб выявить проблему. Ну, давай. Программа будет закрыта. Диагностика. Погнали, ребята. Диагностику робим. Я, як сапраўдны айтишник, я все ведаю про это. Каб працягваць, подлучите IPK. У мяне гэтых IPK твоих, як целое одно. Выконваецца диагностика. Это может занять некоторый час. Дякую. Диагностика. Так, значит, пошкоджені некие там литерные. После внесения выправления перезапустите программу. Окей. Сбой загрузки. Проверка дисков. Спыни. Запустить диагностику. Капус... Так, я не то зробив. Раз нам попросить IPK. Перезапустите. Кого перезапустить? Это? Диагностику мне треба перезапустить. Блядь. Я вам что, инженер? Ну, психичные. Может, это перезапустить? Олег, это выключить, здаецца, ПК. Иди ремонтуй.
Ремонтуй і палкою так тикаються. Ну, С1, Е2, F3, Б4, поранил, ну, забил, далее что? Мы что, гуляем у морский бой с тобой? Перезапустить, это может быть это? Все як моя праца. Во! Не? Козел ты майонезовый! Есть другі варыянт, можа быць там яшчэ ліфт просты быў, можа на ім спачатку трэба праехацца, а потым сюды было трэба паўсці. Я не разумею, што мяне хочаш. Што ты хочаш? Чабурэк. Можа трэба ім... Дзе ты? Не. Давай яшчэ раз. Ну, адрамантаваць трэба гэтае С1 і іншае. Ну, так адрамантуй. Дзе адрамантуй? Окей, ну можа быць, нам на іншым ліфце трэба спусціцца і сапраўды адрамантаваць тое, што ён піша. Я думаю, просто это будзе неяк аўтаматычна. Окей. Давай. Дастаем. Шпэндзімся. Магчыма, нам трэба на іншым ліфце спусціцца, ніж там адрамантаваць. Там усё як моя праца, там маўчу і не падказваю. Потым у Руді скриншотаў на поле я бы... Какие скриншоты? Все на папірах. Потому что папіран не горить. А это ваши комплюктеры. Так, у меня уже осадка уже скончилась. Пишешь целыми днями. Так, С1. Е2. Ходи. F3. И Б4. Забил. Погнали, каратей, это самое. Кто тут вас рыгал? Я не разумел. Ну, что вы рыгали. Так. Треба було вниз ще раз з'їздити. До речі, поспробувати. Як варіант. Давайте поспробуємо зараз. Невідомо, кольки тут поверху. Так, а что вылететь с голосования? Так, на данный момент тапс. Давайте вниз. Я потом еще раз попробую вниз натиснуть. Чисто для проверки. Для того, как я буду спокойный. Может там сервер под сервером яшчэ ёсць. А мы не ведаем. Ага. От Смактанус отбылся. Анус от Смактанус. Значит, едем наверх. Так, у вас тут все как звычайно нормально. Так, ехать наверх можем? Нет, только вниз. Окей. Значит, что робим? Отключаем серверы. Серверный лифт. Не тут. Оп. Что можно? А можно выдалить Frostpunk и залететь УФЛ. Жудость всякая. Я подлучу усе это самое... Свои ресурсы для того, как мы не гуляли у УФЛ. Так, нам треба до звичайного ліфта. Ён тут таке.
Бля, другого ўзроўню. То вось другога ўзроўню нам дасць хутчэй гэта ў гэта той ІПК, які мы знойдзем чалавека бульбы. А можна так, що за УФЛ? Футбол. Ты ж у футбіку шарыш, ну так що шару, я не гуляю в симулятор футбольный, я их не перевариваю, меня такие, что? Я могу гулять у футбол, нормальный, звычайный, и глядеть люблю, а вот гулять у симуляторы мне не это самое. Дед напаскудил. Такие, что, футбол? Пока. Які доўбні спраектавалі станцыю з ліфтам, які залежаць ад энергазабеспячэння, але не зрабілі дублюючыя гулесвіцы. 100%, тыпу, ужо бачу сітуацыю, у якой палова просто падчас эвакуацыі палова захрасае ў ліфце просто. Ці не можа выклікаць ліфт і стаяць такі знізу. Ну ўсё, нам гамон. Потому что мы не можем на ліфце, ой, па лесвіцах, па сходах там падняцца ці спусціцца. Так. Трайгейн. Я зараз тебе зраблю трайгейн. Зараз усім буде трайгейн. Пачакай, а можа гэтыя памылкі я магу выправіць там на экране? Не, гэта наўрад ці, так? На архіўным экране. Наўрад ці яно звязана неяк будзе. Так, ну тоді поспробуємо ще раз. Та його трохи пердолить. Ну, що ти хочеш? Ошибка подлучення, ну. Поспробуйте, як адремонтуєте. Я тебе зараз адремонтую. Козел мене називає. Так, ну что, мы уже, гляджу, уже 2 гадзінкі погуляліся. Давайте я тады захаваюся. Адтуліна. Былі мы ў той адтуліне. Все мы той адтуліне ўжо адтулілі ўжо, што трэба. Цудоўна. Дзе рэкуклінг? Мне трэба батарэйкі скончыліся. А, 5-й раз давайте зайдзем паглядзім. А што там? Мы тут архивы, двери визуализации номер 1 и системы дверей. Ну, мы тут ничего не отключаем. Калі на вас паверха не выйшлі, ці варта дзякаваць планяру? Канешне. А кому яшчэ? Оба! Оба! Ну, походили, поглядели, повывучали. А вы думали все. Ну и Frostpunk выдали. Я поглядел раз, что там, як там. Ага, ну вось. Револт додадим. Все, в принципе, ты и все. Ну все, дякую всім вялікі, што завіталі на стрым. У нас сёння нават стрым трымаўся, хоць я разумею, не ў супер-пупер якасці, але трымаўся. Дякую вялікі, што завіталі, дзякую вялікі усім ты... О, адразу лаг, які, дзе? А ну-ка, адчапіліся. Ну і Frostpunk выдаляй, адышлі. Дякую, што паглядзелі, дзякую усім тым, хто пісаў, дзякую тым, хто галасаваў. Не забываем яшчэ пару хвіліначак. Вылятае пакуль што на дадзены момант вылятае Тапс і залятаць будзе Frostpunk. Гуляць будзем у Manor Lords. Manor Lords можна якую-небудзь новую кампанію распачаць, таму што сваю пад відэа я ўжо зарабіў. Трымаўся лепей, чым папярэдні. Залатыя словы. Дзякую вялікі спонсорам на Patreon за вашу падтрымку. Хто хоча і мае жаданне, заўсёды можете зайсці на Patreon, падпісацца і падтрымаць плыняра. Все, усім вялікі дзякуй. Адзінае што, як заўсёды хутенька зараз адным вокам. Ёсць там якія гэтыя галадранцы гуляюць ці у Твічы ці не гуляюць? Рэйдзіць рудзінкі. Вось, я ведаю, што трэба рэйды толькі для таго, каб атрымаць рудзінкі.
Вам, в прынцыпе, і глядзіце вы мяне толькі для того, каб атрымліваць рудзінкі, каб марнаваць гэтыя рудзінкі. То вы просто шапаголікі. Неважна, якія, што марнаваць, галоўнае марнаваць. Я так і думаў. Все з вами зразумела. Злазумела. Так, давайте зудзім. Кірван Translations. Я бачу, гуляе у нас магільшчык. Жахі на абед у яго. Гуляю Дарквуд. Мы да яго і сходзім, таму што рудзінкі трэба ўсім. В прынцыпе, ўсё. Так што добрага вам дня, насычанага, шчасця, здароўя, дзяцей багатых, каб у вас усё было добра, каб вас ніхто не турбаваў, каб там жыццё было вясёлым і бесклапотным, і вось усё такое вось. Все, усіх абдымаю, пераходзім да магільшчыка, глядзім Дарквуд, прыходзьце заўтра на стрым на 2 гадзіне у дзень, будзем спрабаваць далей біцца са службай бяспекі месяцовай станцыі. Усё, усіх абдымаю. Так, генератор запраўлены. Все. Зараз будзе ноч вітанкі.